Вынікі года культуры ў рэгіёне абмяркоўваліся сёння падчас прамога эфіру праграмы «Задай пытанне ўладзе» на радыё «Гомель плюс». Госці студыі стала першы намеснік начальніка галоўнага ўправлення ідэалагічнай работы, культуры і па справах моладзі гомельскага аблвыканкама Ірына Пыркова. Аб чым ішла размова ў эфіры, ведаюць нашы корэспандэнты. Культурное житё региона у 2016 году было яскравым и насыщенным. Цікавыми подеями отзначены амаль усе месяцы календара. Одно из наибольш масштабных разгарнулося у верасні у Рогачове. У республиканским святе День белорусского письменства приняли удел деячи культуры, представники дипломатичных миссий белорусских диаспор с близкого и далекого замежа. Гэта национальное свято демонструе єдность белорусского друкованого слова с вековыми традициями народа. У красавіку у Ельску адбыўся дабрачыны творчы марафон «Адраджэнне», прымеркаваны да 30-й гадавіны аварыі на Чарнобыльскай АЭС. Удзел у ім прыняў прэзідэнт Беларусі Александр Лукашэнка. Галоўная мэта мерапрыемства – дэманстрацыя пераўтварэнняў, якія адбыліся на пацярпелых тэрыторыях, і спроба зламіць стэрэатып іх успрымання як чарнобыльскай зоны. Яркі самабытны фальклор, народныя святы, абрады і рамёствы. Гэта адметныя рысы міжнароднага фестывалю этнакультурных традыцый «Кліч Палеся». У чарговы раз ён прымаў гасцей у Ляскавічах Петрыкаўскага района. Гэта унікальная магчымасць дакрануцца да духовнай спадчыны нашых продкаў. Ярка і відовішна на Гомельшчыне сёлета правялі 8-й усебеларускі фестываль народнага гумару «Аўцюкі». Свята сабрала ў ліпені ў Калінкавіцкім раёне лепшых самадзейных гумарыстаў-энтузіястаў. Завіталі на фестываль таксама калектывы з Расіі, Украіны і Малдовы. Тым часам у Гомелі найбуйнейшай культурнай падзеі сёлета стала правядзенне міжнароднага фестывалю харэаграфічнага мастацтва «Сожскі карагод». На сцэнічныя пляцоўкі выходзілі артысты з самых розных куткоў планеты. Па-свойму захапляльнай была харэаграфія кожнай нацыі – пранікнённая беларуская, атмасферная прыбалтыйская ці напоўненая сэнсам карэйская. Год культуры паступова набліжаецца да свайго завяршэння, але наперадзе карагод навагодніх прам'ер. Работнікі ўстаноў культуры рыхтуюцца парадаваць юных і дарослых наведвальнікаў. Все учреждения культуры, абсолютно все, буквально с этой недели начинают свои новогодние представления для детей. Многие уже учреждения начали работу с детьми. Это и выездные, это и деревня Бабки Ёшкина, Декабелецкий работает у нас, и все наши театры, все клубные учреждения абсолютно. Все, то есть нужно следить за афишами на любой возраст, потому что разновозрастные есть и для маленьких деток, и для средних деток, и родители могут с удовольствием посетить наши мероприятия, поэтому нужно следить за афишами, покупать билеты и получать новогоднее настроение и удовольствие. Вероника Ворошилина, Виктория Шумак, Игорь Марышченко, телерадиокомпания «Гомель».